Што робіць Лукашенка і яго малодшы сын Мікалай? Каму і чым пагражае Роман Пратасевіч, а таксама якога важнага чалавека адправілі ў адстаўку і чым гэтае звальненне выклікае шмат пытанняў? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Сёння Лукашенка прыбыў на вялікую размову. Як вядома, ён выправіўся ў Маскву, прычым не адзін, а разам з малодшым сынам Мікалаем. Вось ён стаіць за салдатам на адлегласці ад свайго бацькі. Яшчэ да пачатку ўсіх афіцыйных мерапрыемстваў Лукашенка скарыстаўся магчымасцю і выступіў перад журналістамі. Прычым ён асабліва не хаваў, што прыехаў за новымі інструкцыямі. Нам в глобальные вопросы лезть нечего. Я думаю, россияне разберутся и за нас, и за себя на глобальном уровне. А вот региональных вопросов, типа украинская проблема с Западом, Европой взаимоотношения, эти вопросы есть. И еще раз надо обсудить с учетом последних событий наши намерения с Российской Федерацией, синхронизацию наших действий. Это будет сегодня, поэтому мы обсудим все вопросы. Затым жа ён пахваліўся, што некалькі пускавых установак для арэшніка ўжо амаль гатовыя. Засталася, скажем так, толькі адна дробязь. Уже фактически заканчиваем строительство изготовления. От старшего брата ракета нужна будет. Пасля Лукашенка, па прыкладзе Трампа, параўнаў страшныя падзеі ва ўкраіне з картачнай гульнёй. У них большие козыри, как Трамп говорил, в руках. Вот если они эти козыри приберегут, они достанут, они начнут в этой картежной игре выигрывать, тогда договоримся. А таксама традыцыйна парадаваўся, як добра ў Беларусі і як дрэнна ва ўкраіне. Не скажу, что у нас тут все прекрасно. Нас больше всего напрягает экономика. Вы это прекрасно видите и знаете. Но мы разберемся с экономикой. У нас есть все для того, чтобы нормально жить. Богато не будем это время жить, но нормально будем жить. Там нет ничего. И Европа им не поможет. Ну а пасля Лукашенка ледзь не задушыў Пуціна ў абдымках. На самой жа сустрэчы са сваім так званым старэйшым братам Лукашенка таксама не маўчаў. Ён пахваліўся сваёй намаляванай перамогай на стрэльных выбарах, а таксама запэўніў, што беларусы падтрымліваюць усё, што ён робіць, у тым ліку і напад на Украіну. Вайну жа Лукашенка ўвогуле назваў, цытата, «нашай барацьбой». Ёсць і яшчэ адна цікавая дэталь. Сёння ў Маскве прызямліўся яшчэ адзін важны госць. Гэта спецпасланнік Трампа па Блізкім Усходзе Стыв Уіткаф. Але ж зусім не факт, што гэты візіт звязаны з перамовамі наконт спынення вайны, бо нядаўна у лютым Уіткаф наведаў Маскву, каб забраць амерыканскага грамадзяніна ў рамках абмена зняволенымі паміж Крамлём і Вашынгтонам. Магчыма, і цяпер гаворка будзе ісці пра нешта падобнае. Ну і калі вам было цікава, ці сустрэнецца з ім Лукашенка, ці дарослыя будуць вырашаць свае пытанні без яго, то тут ужо ёсць адказ, прычым даў яго авансам сам Лукашенка. Цытата. «Не, я не збіраюся з амерыканцамі кантактаваць. Хоць яшчэ раз падкрэсліваю, мы заўсёды з імі падтрымлівалі кантакты, пэўныя ведамствы, а ў дадзеным выпадку чаго нам сустракацца? Няма ніякага сэнсу». Канец цытаты. Нечаканая адстаўка важнага сілавіка. Лукашенка раптам зняў з пасады генерал-маёра міліцыі Александра Васильева. Ён з 21 года ўзначальваў Акадэмію міліцыі, але 12 сакавіка 24 Лукашенка раптам падпісаў указ пра звальненне генерал-маёра. Чаму яго раптам знялі і што будзе далей, пакуль вялікая загадка, але ўвагу на сябе звяртае фармулёўка з указа пра звальненне. Цяпер Васильев, цытата, залічаны ў распараджэнне міністра ўнутраных спраў. Былыя сілавікі з Белпола патлумачылі журналістам выдання «Флагшток», што гэта даволі нестандартная сітуацыя. Звычайна звальненне з адной пасады без прызначэння на іншую можа быць альбо пры скарачэнні пасады, што не наш выпадак, альбо пры залёце. Яшчэ так могуць зрабіць перад выхадам на пенсію, але Васильеву туды яшчэ ранавата. Для генерал-маёра міліцыі звальненне на пенсію па ўзросце ідзе з 55 гадоў, а Васильеву 24 сакавіка споўніцца ўсяго толькі 50. Звяртае на сябе ўвагу і той факт, што новы начальнік
начальнік акадэміі міліцыі яшчэ не прызначаны. Цяпер яго абавязкі будзе выконваць намеснік Васильева. Гэта значыць, што пасля рэзкага звальнення начальніка міліцэйская акадэмія фактычна засталася без кіраўніка. І гэты факт можа ўказваць на паспешлівасць рашэння, то бок яно не было запланаваным загадзя. Акрамя таго, на сайце акадэміі МУС і ў соцсетках установы пакуль увогуле не з'явілася інфармацыі аб звальненні начальніка. Нема якіх-небудзь падзяк у яго адрас, справаздач з урачыстага развітання і ўсяко такога іншага, як гэта звычайна прынята ў падобных выпадках. Пагрозы ад Рамана Пратасевіча. Цяпер самы знакаміты зваршчык Беларусі абяцае вялікія праблемы тым сваім суайчыннікам, якія пераводзілі грошы палку Кастуся Каліноўскага. Пратасевіч запэўнівае, што атрымаў дакументы з фінансавымі справаздачамі палка, у тым ліку і даныя крыптакашалькоў. Блогер намякае, што па іх можна вылічыць людзей, якія данацілі ваярам у крыптавалюце. Але наколькі праўдзівыя словы Рамана Пратасевіча? Прэс-служба палка Каліноўскага паведаміла парталу «Зеркала», што яны не могуць пацвердзіць альбо абвергнуць сапраўднасць гэтых звестак. У красавіку 24-го ў падраздзяленні прайшлі рэформы, змянілася кіраўніцтва і былі створаны новыя крыптакашалькі. Па іх уцечак не было, сцвярджае прэс-служба каліноўцаў, аднак дадзеных аб папярэдніх рахунках у новага кіраўніцтва няма. Што тычыцца праблем у тых, хто данаціў у крыптавалюце, то тут сітуацыя наступная. Калі уцечка сапраўды рэальная, то сілавікі і праўда змогуць убачыць унікальны адрас крыптакашалька адпраўніка, але выдалена зразумець, хто канкрэтна за ім стаіць і як завуць чалавека, ніяк немагчыма. Але ж калі лукашэнкаўцы затрымаюць кагосьці, вывучаць яго гаджеты і ўбачаць, што на іх усталяваны кашалёк з адрасам, які засвяціўся ў данатах, вось тады ў затрыманага будуць вялікія праблемы. Любіш Лукашэнку? Тады любі пасядзець і ў турэмнай камеры. Нядаўна партал «Зеркала» рабіў інтэрв'ю з хлопцам, які сядзеў на Акрэсціна і пасля выехаў з Беларусі. Па словах юнака, у камеры для палітычных разам з ім быў незвычайны персанаж. Нехта Расціслаў Чапурной у майцы з лагатыпам лукашэнкаўскага марафона адзінства. Аказалася, што гэта папулярны праўладны блогер родам з Маладзечна. Агулам у яго больш за 900 000 падпісчыкаў. Расціслаў сапраўды здымаў на марафоне адзінства, акрамя іншага выкладываў адтуль Мікалая Лукашенка за раялем, а ў сваіх сацыяльных сетках блогер заклікаў усіх абавязкова ісці на гэтыя агітацыйныя канцэрты. Выглядае, што на апошнім такім канцэрце, які праходзіў у Мінску, Чапурнога і хлопнулі сілавікі. Прынамсі, ён расказваў сукамернікам, што падчас здымак да яго падышлі людзі ў форме, узялі праверыць тэлефон і знайшлі там некія ці то рэпосты, ці то артыкулы з забароненых сайтаў. Пасля гэтага блогера затрымалі і асудзілі на суткі, прычым даныя пра працэс над чалавекам з такім імём і прозвішчам і сапраўды ёсць у раскладзе судоў. Яго судзілі за непадпарадкаванне міліцыі, а гэта адзін з адміністрацыйных артыкулаў, які рэжым нярэдка выкарыстоўвае ў палітычных мэтах. Канкурэнт Лукашэнкі патрабуе вялікіх штрафаў для беларусаў. Кішэнны апазіцыянер, дэкаратыўны кандыдат у прэзідэнты і дэпутат Олег Гайдукевіч зноў у эфіры. Цяпер ён хоча, каб уладальнікаў сабак штрафавалі на гіганцкія сумы, цытата. Калі сабака справіў патрэбу на дзіцячай пляцоўцы альбо ў людным месцы, а гаспадар спакойна пайшоў далей, штраф мінімум $500. Толькі так мы зможам адвучыць людзей ад безадказных паводзін. Канец цытаты. Акрамя таго, Гайдукевіч настойвае, што беларусы не маюць звычкі прыбіраць за сваімі гадаванцамі, і гэта вялікая праблема. Таксама ён лічыць, што ў выпадку нападу сабак на людзей трэба прыцягваць да крымінальнай адказнасці гаспадароў жывёлы і ў кожным выпадку разбірацца індывідуальна. Фінал шакуючай гісторыі са Слуцка. Усё пачалося яшчэ ўлетку. Тады 42гадовы мясцовы жыхар прыйшоў у педыятрыю мясцовай бальніцы, дзе ляжала яго сужыцелька з 5гадовым сынам. Мужчына пасварыўся сяброўкай на глебе рэўнасці і пачаўся сапраўдны трылер. Раз'юшаны случак заблакаваў мэблі дзверы палаты, а пасля дастаў нож і напоўнены нейкай вадкасцю шпрыц. Спачатку мужчына пагражаў забойствам на словах, а затым перайшоў і да сапраўдных дзеянняў. Ён двойчы ударыў ножом сваю сужыцельку, пасля чаго прыставіў нож да шыі свайго малога сына, працягваючы выказваць пагрозы. У палату змагла прарвацца медсястра, якая паспрабавала адабраць у агрэсара нож, але мужчына параніў і яе. Як у выніку скруцілі шалёнага кавалера, сілавікі не кажуць, але ж яго затрымалі і цяпер судзілі. Вырак, напэўна, вас здзівіць, бо за ўсю гэтую дзікуху мужчына атрымаў 1,5 года калоніі. Калі што, за сарваныя чырвона-зялёныя сцягі ці каментары пра Лукашэнку ў сённяшняй Беларусі караюць больш строга.
Бяда адбылася ў Магілёве. Там загінулі дзед і ўнучка. Ратавальнікі, якія прыехалі тушыць пажар у прыватным доме, знайшлі два нежывыя целы. Вядома, што калі пачалося ўзгаранне, дома была цэлая сям'я, але бацькі змаглі выбрацца самастойна. А 84-гадовы пенсіянер і яго дарослая 27-гадовая ўнучка загінулі. Цяпер прычыны трагедыі высвятляюць эксперты, але папярэдняя версія такая. Пажылы мужчына, які меў інваліднасць, курыў у ложку, і гэта прывяло да бяды. Новы дзень і новыя ахвяры тэлефонных махляроў. Па звыклай схеме пра званок нібыта ад сілавікоў і дэкларацыю наяўных грошай цяпер падманулі мінскую пенсіянерку. 70-гадовая жанчына аддала ашуканцам 69 тысяч рублёў. Спустя некоторое время позвонила вот эта Матвеева, капитан Матвеева, и сказала, что надо задекларировать деньги, которые у меня есть дома, чтобы не было обыска. И сказала, что придет курьер, назовет кодовое слово. Я отдала ему деньги. Адметна, што кур'ерам махляроў аказалася іншая пенсіянерка, 76-гадовая жанчына з Магілёўшчыны. Яе ўвогуле падманулі ажно двойчы. Спачатку махляры выманілі ў яе 60 тысяч рублёў зберажэнняў, а пасля адправілі кур'ерам у сталіцу. Для гэтага пенсіянерцы расказалі казку, што яна мусіць выратаваць ад ашуканцаў некалькі жыхароў Мінска, а бабуля ў гэта і паверыла. Яна забрала ў адной пажылой жанчыны 44 тысячы рублёў, пасля чаго паехала да іншай. Цяпер за гэтае кур'ерства пенсіянерку можа чакаць крымінальная справа. Таксама з'явіўся і новы від махлярства. Цяпер ашуканцы ламаюць акаунты карыстальнікаў Telegram і пасля рассылаюць іх кантактам паведамленні пра смерць знаёмых. Выглядаюць такія паведамленні прыкладна вось так: пару словаў і нейкі нібыта далучаны здымак. Але ж па спасылцы знаходзіцца не фота, а шкодны файл з вірусам. Таму будьце уважлівыя і ні ў якім разе не націскайце на такія спасылкі і не адказвайце на падобныя паведамленні, а таксама папярэдзьце пра гэта сваіх родных і блізкіх. Пакуль Лукашенко расказвае, які ён жаночы прэзідэнт, у Беларусі працягваюць караць жанчын па палітычных артыкулах. Цяпер ахвярай страшнага канвеера стала Ірына Суржык з Мінска. Больш за 15 гадоў яна працавала на Пелінгу, найбуйнейшым праектна-канструктарскім прадпрыемстве аптычна-электроннай прамысловасці. Апошнім часам Суржык была інжынерам-канструктарам першай катэгорыі ў навукова-канструктарскім упраўленні. Хутчэй за ўсё жанчыну затрымалі падчас аблавы на Пелінг, якая пачалася яшчэ мінулым летам. Цяпер жанчыну вінаваціць у закліках да прычынення шкоды Беларусі, і ёй пагражае да 12 гадоў калоніі. Нядаўна іншая супрацоўніца таго ж Пелінга, Карына Праташчык, таксама была асуджаная за заклікі да санкцый супраць Беларусі. Ёй далі 2 гады калоніі. Ці то бізнесмены, ці то шантажысты, ці то крымінальнікі. У Мінску затрымалі 3 мужчын узростам ад 29 да 37 гадоў. Гэта заснавальнік дырэктара і менеджер прыватнай фірмы, якія зараблялі на жыццё, вельмі дзіўным чынам. Гэтыя персанажы пад выглядам звычайных кліентаў заходзілі ў гандлёвыя залы аўтазаправачных станцый у розных рэгіёнах Беларусі. Там яны правяралі тавары, на што ніякіх паўнамоцтваў не мелі. Але ж калі гэтыя бізнесмены заўважалі нейкія парушэнні, то пачыналі шантажаваць прадаўцоў падачай скаргаў, і ў выніку госці вымушвалі прадаўцоў пакупаць у іх навучальныя семінары на тэму правілаў рознічнага гандлю. Гэтая дзікаватая на першы погляд схема прыносіла вялікія грошы. За некалькі гадоў мужчыны зарабілі больш за 1 000 000 рублёў. Але ж цяпер усё. Іх затрымалі сілавікі і выставілі абвінавачванне ў вымагальніцтве ў асабліва буйным памеры. Цяпер усім 3 фігурантам пагражае ажно да 15 гадоў калоніі. Трошкі пагрэліся і хопіць. Стаў вядомы прагноз надвор'я на бліжэйшыя дні, і ён не вельмі радуе. З пятніцы па ўсёй Беларусі пачнецца пахаладанне і пойдуць дажджы, а ў паўночнай частцы чакаецца нават мокры снег. Тэмпература паветра абяцаецца ад +1 па паўночным захадзе да +11 па паўднёвым усходзе. Ноччу ў паўночна-заходніх раёнах Беларусі будзе зусім прахладна. Недзе ад 0 да -3 градусаў, а ў некаторых рэгіёнах і да -7. Вось такія навіны чацвярга. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.